Уменне трымаць баланс на вышыні 3,5 метраў над зямлёй гледачам прадэманстраваў Арсеній Арцюшка. Выхаванец студыі цыркавога мастацтва на фестываль прыехаў з Мазыра. Цуды эквілібрыстыкі не першае яго захапленне. Раней хлопец займаўся паветранай гімнастыкай. Агульны вопыт выступленняў 11 гадоў. Творчыя, амбіцыёзныя і выключна таленавітыя. Удзельнікі фестывалю дзеці і маладыя педагогі з розных куткоў Гомельшчыны, ад пачынаючых выканаўцаў да лідараў калектываў. Усе яны стыпендыяты прэзідэнцкага фонду па падтрымцы таленавітай моладзі. У зале поўны аншлаг і крыкі «Брава». Праграма выступленняў насычаная і яскравая. Ад фартэпіяннай музыкі да баяну і харавых спеваў. Раскрываючы грані талентаў, больш як 20 выступленняў суправаджаў Нацыянальны акадэмічны аркестр сімфанічнай і эстраднай музыкі Рэспублікі Беларусь імя Фінберга. Унікальны фестываль прымеркаваны да 30годдзя спецфонду прэзідэнта па падтрымцы таленавітай моладзі. Усяго ў Гомельскай вобласці лаўрэатамі сталі больш як 500 пераможцаў міжнародных і рэспубліканскіх конкурсаў. Для новага пакалення гэта магутны стымул шукаць сябе ў мастацтве і годна прадстаўляць радзіму на сусветным узроўні. Культурны фестываль працягнецца па 3 снежня і ўсяго прадугледжвае правядзенне 7 канцэртаў па ўсёй краіне. Лепшыя нумары ўпрыгожаць фінальны гала-канцэрт у Палацы Рэспублікі.